Вітаем, сябры! У жывым эфіры летняя раніца з Белсатам і мы, Катерина Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння ўжо субота, 8 жніўня, і сёння адзначаецца Міжнародны дзень альпінізму, а таксама Міжнародны дзень катоў. Што пасміхаешся? Катоў! Давай яшчэ раз. Таксама сёння яшчэ дзень народзінаў лядоў. Каму альпінізм, а каму лядоўня? Акурат 8 жніўня 1899 года амерыканец Элберт Маршал запатэнтаваў халадзільнік, за што яму вялікі дзякуй. А вось яшчэ на гэтым тыдні заходнія хрысціяне адзначылі перамяненне Божае свята, пасля якога па народным павер'і можна есці плады новага ўраджаю. Ну і самы час задаць галоўнае пытанне раніцы. Давайте так, якіх яблыкаў з дзяцінства вам цяпер не хапае? Вось якія ва ўспамінах вам ведаеце, як пах гэтага яблыка сустракаў мяне на лецішчы, калі я выходзіў раніцай і так далей. З сельскага саду самыя смачныя яблыкі былі. Калгаснага. Нічыя. Калгасная, значит, нічыя. Можете прайсці нашу апытанку. Яна размешчана проста па трансляцыі на YouTube-канале Белсат Лайв. У гэтай апытанцы там ёсць варыянты. Якіх яблыкаў з дзяцінства вам не хапае? Ранет, белы наліў, малінаўка, антонаўка, Сяброўка. Зуброўка. Пішыце, то бок, і галасуйце, і пішыце каментары, калі вы ведаеце нейкія іншыя яблыкі. Я, акрамя такога зялёнага, не ведаю нічога такой зялёны. Зялёны яблык. Ну, такі сінтэтычны. Зялёны сінтэтычны яблык. Шановне гаспадарства, і сур'ёзна зараз, заўтра, 9 жніўня, у мностве месцаў на нашай планеце, дзе сёння жывуць беларусы, пройдуць мерапрыемствы ў памяць 6-й гадавіны пачатку хвалі масавых народных пратэстаў супраць фальсіфікацыяў на выбарах прэзідэнта Беларусі ў 2020 годзе. Ну і зразумела, хоць і вынікі выбараў рэжым тады скраў, але старонку перагарнуць не ўдалося і да гэтага дня. І мы ўсё памятаем. Давайте паглядзім сюжэт. Лета 2020 года пачалося з пачуцця, якога беларусы за дзесяцігоддзі падзабыліся, з непрыхаванай надзеяй. Кіламетровыя чэргі пад гарачым сонцам, каб пакінуць подпіс за альтэрнатыўных кандыдатаў, сталі першым бачным доказам. Грамадства прачнулася і больш не хоча жыць у мінулым. А калі рэжым зняў з дыстанцыі асноўных прэтэндэнтаў, з'явіўся сімвал, які аб'яднаў мільёны. Жанчыны ў белым, Святлана, Марыя і Вераніка, стварылі незабыўны трыумвірат. Сэрца, кулак і знак перамогі сталі мовай новай беларускай годнасці, а вялікія мітынгі па ўсёй краіне доказам таго, што прагне перамен увесь народ. 9 жніўня быў днём небывалай грамадзянскай актыўнасці. Чароды людзей з белымі стужкамі на руках і складанкамі-гармонікамі выбарчых бюлетэняў ішлі на ўчасткі, каб аддаваць свае галасы. Але гарачая вера ў перамены сутыкнулася з нахабнай фальсіфікацыяй і скрадзеным выбарам. Таго ж вечара на вуліцы беларускіх гарадоў выйшлі сотні тысяч людзей, каб абараніць свой голас. Рэакцыя ўладаў стаў бязлітасны і брутальны гвалт, якога сучасная Еўропа не бачыла дзесяцігоддзямі. У адказ краіна выбухнула адзінствам. Жаночыя ланцугі з кветкамі, забастоўкі на прадпрыемствах і грандыёзныя нядзельныя маршы свабоды паказалі ўсяму свету сапраўднае аблічча беларусаў, мірных, бясстрашных і згуртаваных. Сёння, праз 6 гадоў, выпрабаванні працягваюцца, а цана барацьбы аказалася надзвычай высокай. Беларусь праходзіць праз найцяжэйшы перыяд у сваёй навейшай гісторыі. Тысячы палітвязняў пакутуюць у жахлівых умовах за кратамі за свае перакананні. Сотні тысяч пакінулі родны дом, ратуючыся ад пераследу і бязлітасных рэпрэсій. Аднак гісторыю нельга адматаць назад. Ніякі рэпрэсіўны апарат не здольны сцерці з памяці нацыі досвед свабоды і ўласнай годнасці, набыты ў тым жніўні. Гісторыя паказвае, шлях даволі рэдка бывае простым, але ніводная тыранія не бывае вечнай, а цемра заўсёды адступае перад світаннем. 9 жніўня ў Варшаве пройдзе мітынг да Дня годнасці і затым адбудзецца канцэрт. Аб значэнні гэтага дня і аб тым, што і як святкуем, проста цяпер паразмаўляем з нашымі гасцямі. Гэта Павел Баркоўскі, прадстаўнік па нацыянальным адраджэнні аб'яднанага пераходнага кабінету. Добрай раніцы, Павел. І Алексей Шкурапацкі, ён жа Алекс Клоувер. Удзельнік музычных гуртоў Кэптэн Хмель і Фрам. І таксама удзельнік канцэрту. Все правильно, все абсолютно точно.
9 жніўня гэта такі дзень, які для беларусаў звязаны з рознымі пачуццямі. Зразумела, што шмат для каго гэта такі досвед траўматычны і ўспаміны траўматычных падзеяў. Але як бы вам, напрыклад, Павел, ну, таму што вы больш маеце да беларусаў зараз дачынення ў гэтай студыі, як бы вам хацелася, каб беларусы агулам успрымалі 9 жніўня 20-го, якія ўспаміны, якія вобразы, каб былі ў іх? Гэта ўжо гісторыя ці яшчэ наша сучаснасць? Безумоўна, гэта наша сучаснасць. Падзеі насамрэч не скончыліся, мы гэта добра разумеем. Тыя, хто зараз ездзіць у варшаўскім транспарце, маглі пабачыць абвесткі, дзе іх паведамляецца пра тое, што 9 жніўня гэта наш дзень годнасці. І ў гэтым сэнсе мы і хацелі бы, каб беларусы ўспрымалі гэтую дату менавіта як дзень годнасці. Дзень, калі беларусы абудзіліся для таго, каб сказаць, што мы не хочам жыць у хлусні, мы не хочам жыць у гвалце, мы свабодны народ. Зямлі, солі, да. Ага, волі. Так. Алексей, а чаму вы вырашылі прыняць удзел у гэтым мерапрыемстве? Гэта для вас палітычная справа ці больш культурніцкая? Це для мене гуманістична справа, тому що коли ти людина мистецтва, ти маєш підтримувати просто людей в їх якби гуманістичних прагненнях в будь-якому разі. По-друге, в 2020 році я знаходився в Білорусі або в Гомелі. Я був свідком дуже багатьох подій, тому мені є про що, скажімо так, в цьому контексті згадувати, і мені є за що в цьому контексті, ну, певним чином, ну, битися це дуже гучно буде сказано, це більше про військових. Скажімо так, що відстоювати в своєму житті відносно підтримки білорусів, підтримки українців зараз у війні. Я так разумею, вы беларусаў таксама разумееце з той пазіцыі, з якой яны выходзілі, напрыклад, зараз вядуць сваё змаганне, што вайсковыя, што нашы грамадзяне цывільныя, скажем так. І вы маеце нейкія стасункі, так, з беларусамі, то бок адзін з беларускіх хлопцаў, гэта ваш калега па музычнай актыўнасці? Багато білоруських хлопців, мої колеги по музичній активності. Я знову ж скажу, я 5 років жив у Білорусі до часу протестів 2020 року. І це для мене дуже близька тема. Плюс, знову ж скажу, що зараз питання вільної Білорусі для будь-якого українця – це питання безпеки України. Так, зразумела. Спадар Павел, а якія яшчэ галасы можна будзе пачуць на мерапрыемстве мітынгу 9 жніўня і таксама пасля? І я так разумею, што вось адзін з нумароў гэта будзе наш госць, які будзе выконваць, ну, нешта вельмі фолк-этна цікавае, так? То бок украінцы і беларусы будуць на гэтым канцэрце. І не толькі. Што лічыць галасамі? То есть ёсць галасы палітыкаў ці грамадскіх дзеячоў, якія будуць выступаць на мітынгу, а ёсць музыкі, якія будуць сваім гучным голасам нас усіх прывабліваць і ствараць агульны вайб. Таму, калі казаць пра палітыкаў грамадскіх дзеячоў, у нас будуць натуральна выступоўцы беларускія, гэта нашы палітыкі, Светлана Ціханаўская, Павел Севярынец, Павел Латушка, іншыя палітыкі. Будуць палякі, будзе цэлы віцэ-маршалак Сейма. Так, будзе вядомы, спадзяюся, журналіст, рэдактар Адам Міхнік, які нас таксама вельмі падтрымлівае. Будуць украінскія калегі з Еврамайдана. Таму, па сутнасці, гэта такое мітынг салідарнасці, дзе самыя розныя галасы будуць гучаць насамрэч. А ці ўвогуле варта нагадваць супольнасці, міжнароднай супольнасці о Беларусі, о тым, што было ў Беларусі, аб тым, што зараз адбываецца ў Беларусі? Ці сусвету і так хапае праблем? У сусвета, безумоўна, заўсёды багата праблем. Мы такі маленькі, ну, а тут сусвет, мільярды. Але давайте падумаем так, што Беларусь сёння, і пра гэта ўжо казалось трошкі, гэта не проста асобная маленькая краіна, нікому не цікавая. Беларусь сёння гэта адзін з падмуркаў еўрапейскай бяспекі. І калі пра гэта не думаць, калі думаць, што ўсё так, як ёсць, так і нармальна, то што мы будзем мець? Гэта заўсёды неабароненая вось гэтая мяжа Еўрасаюза, калі мігранты, там розныя правакацыі адбываюцца. Гэта
пастаянная небяспека для Украіны, 1500 кіламетраў межы, з якой можа адбыцца ўсё, што заўгодна. І, адпаведна, калі не звяртаць на это ўвагу, калі не прыцягваць да гэтага ўвагу такімі акцыямі, што беларусы ўжо не змірыліся і не думаюць, да, што ім рабіць, а што яны змагаюцца за вольную Беларусь, ну тады Европа не будзе адчуваць сябе ў бяспецы. Пра гэта трэба думаць. Да рэчы, у Польшы вось апошнія гады ўсё ж такі зразумела, што прыехала шмат беларусаў, шмат украінцаў, і можа змяняцца нейкія адносіны да іншаземцаў, да беларусаў, украінцаў. Як вы лічыце, вось мерапрыемства беларускае, якое будзе 9 жніўня, таксама украінскае мерапрыемства, ёсць у нас нататка, што будзе акцыя ў падтрымку Украіны таксама на Замкавай плошчы. Гэта такая дэманстрацыя нашых пачуццяў і нашых мэтаў. Яна дапамагае рабіць вобраз больш прывабным беларусаў і украінцаў таксама? Ці ўсё ж такі гэта пра нашыя правы, і мы іх нібыта адстойваем у іншай дзяржаве? Гэта ўсё ж такі не наша дзяржава. Напэўна, многія звярнулі ўвагу, што апошнімі часамі пашырыліся такія трохі ксенафобскія настроі і ў польскім грамадстве, і часам вось і грамадзян Украіны, і грамадзян Беларусі пачынаюць за іх проста нацыянальную прыналежнасць неяк цкаваць на вуліцах. І гэта таксама адбываецца чаму? Таму што скажоныя нейкія стэрэатыпныя вобразы, нейкая неправільная трактоўка гісторыі, дзе ёсць правільная і неправільная яе версіі. Да? Яны вядуць да таго, што людзі ператвараюцца ў нейкія такія карыкатуры, з якімі змагаюцца, а калі ты прыходзіш, бачыш людзей на месцы, можаш з імі пагаварыць, можаш запытацца, а чаму яны збіраюцца, да? Вось чаму яны адзначаюць нейкія важныя для сабе даты, чаму яны не інтэгруюцца вось так проста ў Польшу, там не ператвараюцца ў яе грамадзян, а все ж таки змагаюцца за сваю свабоду, за сваю незалежнасць, за сваю будучыню. Тады стане зразумела, што гэта не проста панаехаўшыя, да, якія тут прыехалі, каб штосьці там забурыць у краі. Гэта людзі са сваёй годнасцю, якія маюць закладныя мэты, каб стаць добрымі і годнымі суседзямі будучыні. А вось цікава, Алекс, тады ты казаў, што жыў 5 гадоў у Беларусі, так? Да. До 20-го года. А калі параўнаць беларусаў і украінцаў, вось твой погляд. Я вважаю, що я не вірю в таку концепцію, як, знаєте, кажуть, менталітет, є певне виховання, є певні вивчені реакції. У Білорусі, в українців вони різні. Українці, так сталося, мають більший досвід демократії, лібералізму, ніж білоруси. Тому що, білорусам це просто незвично, як працюють ці механізми. Тобто, і відповідно, суспільно, політично на одні й ті самі речі українці і білоруси реагують по-різному. Це все такий досвід незалежності України і незалежності Білорусі. Щодо акцій, я вважаю, на попереднє питання, що акції мають бути масовими, тому що якщо українське суспільство, якщо білоруське суспільство потребує допомоги у суспільстві Євросоюзу, у польського суспільства, зокрема, то ми маємо показувати свій запит на цю допомогу. Це, як було правильно сказано, це не те, що сюди приїхала куча українців, куча білорусів, і тепер хочуть тут просто розчинитися, отримати якісь життєві опції додаткові і жити таке спокійне європейське життя, що ми є, що ми продовжуємо залишатися українцями, що ми продовжуємо залишатися білорусами з повагою до польського суспільства, яке приймає нас, але при тому, що ми знаходимося тут не для того, щоб, умовно кажучи, шукати кращого життя, а ми знаходимося тут, щоб так чи інакше мати можливість вирішувати наші суспільні проблеми за допомогою наших прекрасних польських, і взагалі європейських друзів. Тобто ми показуємо, що це все не пошук кращого життя, що ми тут не гастарбайтери, що ми тут люди, які пов'язані з подіями окупації Білорусі і пов'язані з подіями гарячої війни в Україні. Так, не быць скотам, людзьмі звацца, вось. Так, і быць часткай у перспектыве еўрапейскай сям'і. Як вы называеце гэты інструмент?
Ці інструменти називаються волинками, є багато назв, тобто кажуть дуда. Дуда у Білорусі, Ну, в дуда. Білорусі Так. дуда, в Білорусі є якби окрема традиція гри на такому інструменті дуда. В мене є така от трошки фентезійна білоруська дуда. Я просто, ну, якби, є декілька типів, більш традиційні, більш фентезійні. Я знаю багато білорусів, які займаються саме якоюсь реставрацією, реконструкцією традиційних методів гри на цьому інструменті. Я граю в такій більш хуліганській, фентезійній манері, там щось а-ля там фолк-рок, фолк-метал. Тому от вообще не претендую на якусь таку от етнографічність, історичність. Просто... Ну, заиграй уже. Давай. Павел, вы не? От так от звучить моя, одразу кажу, трошки фентезійна білоруська дуда. А це мій більш робочий інструмент, це галісійська волинка, вона теж в такому фентезійному... Галисийская. Да, тут вона більше пов'язана з іспанською традицією гри на волинках, тобто це от, як, скажімо, от як іспанська гітара, тільки я от іспанську музику не граю, я теж граю більш всяку фентезійну музику на ній, більше всякий рок-н-рол і все інше, тобто це привертає увагу. Хто-то, ну, якби зацікавиться, він вже потім, якщо захоче, дійде до якихось традиційних варіантів гри. Я перед собою задачі такої не ставлю, я просто привертаю увагу, поширюю, розважаю, як ви кажете, даю певний вайб, а далі вже люди самі вирішують, що із цим вайбом робити. Давай, Вай. Перепрошую, клапан шумить. Ну, от приблизно такі Вось гэта- чаруючі, фантастичні звуки, які... Гадзінник Гэта мы для ўсё заўтра раніцы. пачуем. Гэта супер. Гэта мы завтра все почуем. Я думаю, багато людей в Варшаві чують ці звуки щодня, і, можливо, не всі якби до кінця такою можливістю задоволені, але ну, от така от силу казки, силу мистецтва не зупинити. Павел, хто може прийти на мерапрыемства завтра? І куди? І калі? Давайте ўсё. А якой гадзіне, усё. Ну, глядзіце, заўтра будзе а 6 пачатак акцыі, А 6 а 6 Вечара. так, вечара. вечора. Не раніцы. Ну, хто вельмі непакоіцца, можа ад 6 раніцы заняць месца, дакладна будзе тады. А 6 вечара каля помніка Каперніка, які все ведаюць, таму што там адбываюцца штонядзелю беларускія акцыі. Вось на гэтай плошчы будзе у нас такі своеасаблівы мітынг-дваравы канцэрт. І там вось будуць выступаць і Алеш Карпацкі, так, со сваёй дудой будзе заклікаць беларусаў, каб яны здалёк уже чулі, куды ісці і не збіліся з курса. Так, будзе наш цудоўны, фантастычны гурт «Крыві», якое таксама так прыязджае з розных гарадоў выканаўцы, каб сабрацца разам у Варшаве і стварыць вось гэты цудоўны настрой, таксама казачны фолькавы настрой. Будут таксама нашы іконы 20-го года, гурт «Вольны хор», які таксама выступіць са ўсімі ўжо вядомымі кампазіцыямі і нагадае нам трошки пра тое, як мы змагаліся, за што мы змагаліся і чаму мы мусім працягваць гэтае змаганне. Ну а напрыканцы будзе яшчэ адна вельмі цікавая частка праграмы. Якая? Ці вы нам не распавядзеце? Ці, мабыць, там нешта, нейкія кілішкі ўжо там? Кілішкі, да. Не, насамрэч будзе вельмі класнае і вельмі эксклюзіўнае фаер-шоу ад нашага да таксама вельмі добрага калектыва «Яварына».
якая выступае цяпер з поспехам на розных еўрапейскіх, польскіх мерапрыемствах, карыстаецца вялікай папулярнасцю таксама. Вось для нас яны эксклюзіўна пагадзіліся прыйсці са сваім фаер-шоу і таксама нагадаць пра тую энергію, якую насамрэч маюць беларусы, можа быць, не заўсёды яе паказваюць. Шановныя сябры, а 6-й заўтра каля помніка Каперніку. У Варшаве. У Варшаве. Таксама глядзіце, калі ласка, на розныя імпрэзы, якія будуць у вашых гарадах, дзе вы знаходзіцеся, ну, акрамя Беларусі, зразумела. Таму далучайцеся, спадарства, да ўсіх актыўнасцяў. Нагадваем, у жывым эфіры «Раніцы з Белсатам» былі прадстаўнік па нацыянальным адраджэнні аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Баркоўскі. Дзякуй вялікі, спадар Павел. І украінскі музыка Алексей Шкурапацкі. Дзякуй, спадар Алексей. І мы абмяркоўвалі значэнне Дня годнасці, і вось мне падабаецца гэты неймінг. Падаецца, трэба пакінуць яго ў новай Беларусі. Мы ж ідзем далей. Мы ідзем далей і, глядзіце, літапэдыён. Літапэдыён. Гэта скамянелы плод у целе жанчыны, так? Ва ўсякім выпадку называецца рэдкая з'ява, калі арганізм проста замуроўвае тое, з чым не можа справіцца і носіць гэта ў сабе гадамі. Менавіта гэты вобраз беларуская рэжысёрка Жэня Давідзенка абрала сімвалам свайго новага спектакля. Пра тое, як чалавек выжывае ў сістэме, збудаванай не для яго, а супраць яго. Прэм'ера «Літапэдыён 2» ужо 9 і 10 жніўня ў тэатры Бота ў Сопаце. А ў нашай праграме вялікі сюжэт пра гэтую пастаноўку. Часам чалавек сам стварае свой лёс, каменьчык за каменьчыкам узводзячы ўласны дом. Ён укладае ў сваю справу душу, стараннасць і талент і з радасцю глядзіць на плён сваёй працы. Але бывае так, што віхор падзей за адну хвіліну разбурае ўсё, што стваралася гадамі. І тады даводзіцца пачынаць нанова, не губляючы веры і надзеі. Беларуская рэжысёрка Жэня Давідзенка пацвярджае, што сапраўдны талент прыносіць плён на любой глебе. Адарванасць ад краіны надала голасу дзяўчыны, магчыма, яшчэ больш глыбіні, жыццёвага досведу і болю. Выпускніца Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў ладзіць у Польшы свой 3-й праект. Яе папярэднія працы «Рэквіем расстраляная» і спектакль «Дадому наўпрост 10 гадзін язды» кранулі сотні сэрцаў беларускіх эмігрантаў і атрымалі прызнанне сярод польскай публікі. W mieszkaniu panują nieludzkie warunki życia. Jedno okno, jedno łóżko. Synek bardzo lubi patrzeć na to okno, lubi swoje łóżko. Super bez barw. Podpiszcie pod skierowaniem syna do ośrodka zamkniętego. Nie zgadzam się. Прэм'ера пастаноўкі «Літапэдыён 2» запланаваная на 9 і 10 жніўня ў тэатры Бота ў Сопаце. Гэты праект нарадзіўся ў мінулым годзе ў Любліне ў рамках драматургічна-рэжысёрскай лабараторыі «Простыя словы». Над ім працавала творчая троіца – рэжысёрка Жэня Давідзенка, драматургіня Марта Сакалоўская і музычная афарміцелька Патрыцыя Высакінска. Спектакль носіць тытул «Літапэдыён». Гэта тэрмін, які азначае скамянялы пут, эмбрыён в целе жанчыны, які таксама гістарычна знаходзілі ў кабет, у жанчын цераз 40 год існавання яго ў целе, а часамі цераз тыдзень, які мы выкарыстоўваем як сімвал такой вытрымкі, не гледзячы ні на што. Жанр пастаноўкі сацыяльны хорар. Аднак ёсць у ім і ноткі гумару, і прамень надзеі. Змагацца з сістэмай цяжка і часам здаецца амаль бессэнсоўна. Але існаваць у матрыцы бясконцых абмежаванняў і стомных працэдур, жыць у стане сацыяльнай ізаляцыі проста невыносна. Это будзе спойлер, але вядома, што з сістэмы няма выхаду. Чым больш ты спрабуеш в нейкі неачывісты спосаб змагацца, супрацьпастаўляць сабе сістэму, тым больш ты яму не падабаешся. Другую частку сюжэту пра спектакль «Літапэдыён» глядзіце ў «Раніцы з Белсатам» прыблізна праз 30 хвілін. Прыблізна. А у нас? А у нас прэм'ера. Так, вось Анастасія Пруская. Наша Настачка прыйшла сёння з прэм'ерай інтэрнэтаў. Інтэрнэт, сацыяльныя сеткі.
цікавосткі Сет- зараз. У телефоне. Які цікавосткі? Не, Давай. по-перше, от подобайками давайте Насту нашу вітаємо, каб яна ось адчула наш вайб. Доброй раніцы, шановныя беларусы, і хочу адразу сказаць дзякуй вам за тое, што не стамляецеся публікаваць у інтэрнэце. Бо пакуль адны скардзяцца, што ў соцсетках няма чаго глядзець, у Беларусі контент ствараецца сам сабой. На гэтым тыдні Беларусь накрылі ліўні, град, навальніцы. Надвор'е вырашыла выкарыстаць адразу ўсе спецэфекты. Давайте паглядзім, як гэта было. Як вам такое? Гродно, так, я бачила, позаливала там все. Бачила. Град? Так, Так, град. дрэвы паваленыя. Нешта, нейкі жах, мне падаецца, я Жах. так это назвала. Я бачила, што у Гродно у Гродні шмат Дрэваў чаго паваліла. пашкоджана. Так і сколькі бізнесаў Так, сама так. паваліла. Але і спякота сваіх пазіцый не здала. На Цнянскім вадасховішчы супрацоўнікі МНС не толькі ратавалі людзей, але і нагадвалі, што сонца гэта не заўсёды ваш сябар. Глядзіце відэа. Як вам такое? Хацелі б там пабыць? Вось, дарэчы, Гэта паліваць? Вось для чаго яны. дарэчы, гэта то, для чаго, як гэты вадабой, якімі мітынгі? Вадамёты. Вось для чаго патрэбны Паліцейскі, калі была спякота у Нейкай Германії, у Берліне, у цэнтры Берліна паставілі непасрэдна вось гэтыя вадамёты, паліцейскія вадамёты. Ну, я кажу, І могуць. палівалі ўверх. Ну, калі такая спякота, што рабіць? захацелася. Птушкі таксама знайшлі свой спосаб перажыць гарачыню. Калі можна не лётаць, навошта лётаць? Вось, глядзіце, што яны прыдумалі. Насколько умные животные. Даже птицы не находятся. Бачыце? Не на горе, Такі а именно маленькі по трассе кавалачак от ценю, яны борта. там усе сядзяць. Малаці, гэта я на прыпынку аўтобуса так раблю. Я заходжу таксама за Мабыць, цяпер рэкламу. усе так робяць. Гэта таксама мой прынцып, жыццёвы прынцып, калі можна не работаць, не працаваць. Навошта працаваць? Горача. Горача. Навошта Мы любім, працаваць? калі ты працуеш. Я гэта вельмі люблю. Горача, ну такую спякоту, ну якая праца можа быць? Такая праца сапраўды. Ну і куды ж без сапраўдных беларускіх лайфхакаў? Глядзіце, як голяцца сапраўдныя беларусы. У каментарах ужо падказалі, што замест пены можна выкарыстоўваць смятанку, а пасля галення можна яшчэ і масачку з дранікаў зрабіць. Кажуць, А два гэта у адным. Бульба... Я не ведаю, бульбачыстка. Так, каб бульбу чысціць. Ажно Паспрабуй, Ого. паспрабуй. Даніска, Вельмі да раю. заўтра ў эфір прыхадзі, паглядзім, які будзе эфект. Будзем правяраць. А напрыканцы інтэлектуальная хвілінка ад камунаркі. У іх соцсетках столькі загадак, што часам здаецца адгадаць назву цукеркі складаней, чым выйграць у латарэю. Давайте праверым, ці справіцеся вы? Давайте-ка, Глядзім. Што гэта? Аконік. Бярозка. Так. Трусик. Ночная зорка, ночная ночь. Труфель. Так. Бадьорка. 22. А 22, а моя жонка, не? Ну так, заўсёды маладая. 22. Что такое 22? Я не таксама не ведаю. У каментах Секрет. людзі таксама не ведаюць, што гэта за канфета. Можа, гэта... Гэта ад балды такія. А, і І 22. вось вам. А можа, гэта тое, што будзе далей. Панч. Яны яшчэ не зрабілі яе, а пазней зробяць. Дарэчы, ну, моя самая любимая, я не ведаю, гэта камунарка Спартак, ну, сталічная. Зразумела. Ну, конечно. І суфле, якое з такое было ружова-фіолетавае. Суфле. Суфле. Ну, суфле. Ну, яблыкавае суфле, конфет, цукерка. А Алёнка? Алёнка? Не. Алёнка не. Сталічныя, калі ласка. Ну, вось і ўсё на сёння. Стаўце падабайкі, пішыце ў каментарах, што яшчэ трапіла вам у стужку і падпісвайцеся на канал. Пра донаты, скажи пра донаты. Донаты, Донаты. абавязкова донаты. Гэта так прыемна, калі мы бачым там. Хап. Гэта так прыемна. Вот пыталі А ў таксама каментарах. Что такое синтетичный зеленый яблык? Вось, калі ласка. Вось я вам показываю мой яблык, які я вельмі люблю. А вы, калі ласка, у апытанцы пішыце про то, які яблык вы успамінаеце з дзяцінства ці просто любіце. Напрыклад, вось гэта Антонов. Гэта белы наліў? яблыка можа ляжаць сотнямі, і нічога з ім не станецца. Все з ім будзе добра, я яго з'ем. Ну, памыць трэба. Нагадваем, з намі на дзяжурстве па інтэрнэце і сацыяльных сетках сёння ўпершыню Анастасія Пруская. Дзякуй вялікі, Настачка. Дзякуй вам. Дзякуй, да сустрэчы праз некалькі хвілін. А мы працягваем, і што ў нас? Сергей Бессараб. Сергей Бессараб, зразумела. Ты помыла?
Прывітанне на раніцы з Белсатам. Тэхнааптымісты мінулага стагоддзя называлі інтэрнэт новай александрыйскай бібліятэкай, якая ніколі не згарыць. Жыццё ж даказала адваротнае. Інтэрнэт хутчэй нагадвае горад, які пастаянна перабудоўваюць. У ім штодня зносяць цэлыя кварталы, мяняюць шыльды, адрасы. І ўсё гэта пакуль людзі наіўна спрабуюць карыстацца старымі мапамі. Мы стварылі найбуйнейшы інфармацыйны пласт у гісторыі чалавецтва, але даверылі яго захаванне абсалютна нетрывалай інфраструктуре. Гэта ўсё роўна, што сабраць усе інтэлектуальныя скарбы свету і змясціць іх у далікатнейшы фарфор, паставіўшы яго на самы край стола. Давайте высветлім, чым хворы наш лічбавы свет і ці існуюць лекі для захавання памяці чалавецтва. Паводле справаздачы цэнтра Pew Research, 38% усіх веб-старонак 2013 года сёння выдалены. Інтэрнэт больш не памятае ўсё. Сусветнае сеціва зараз знаходзіцца ў стане прагрэсуючай лічбавай дэмінцыі, а мы стаім на парозе так званага лічбавага сярэднявечча. Гіганцкая частка навін, дзяржаўных дакументаў і навуковых прац 21 стагоддзя гарантавана пакіне пасля сябе толькі код памылка 404. Сёння каля 54% артыкулаў Вікіпедыі маюць хаця б адну мёртвую спасылку. Знікла 23% навін, 20% допісаў у Твіттер. Інтэрнэт сцірае сябе хутчэй, чым захоўвае. І ўсё пералічаны гэта наступствы спасылачнай гнілі. Лінкрот. Калі працягласць жыцця веб-старонкі не превышае 100 дзён, рэсурс даступны толькі пакуль аплачваецца яго сервер. Варта толькі стартапу абанкруціцца ці карпорацыі закрыць праект, і цэлыя пласты культуры, блогі ці гісторыі навін знікаюць літаральна у адзін клік адміністратара. Класічны і вельмі сумны прыклад. Інфраструктурная памылка сервераў кампаніі MySpace назаўсёды выдаліла больш за 50 мільёнаў музычных кампазіцый цэлага пакалення. Калі вы думаеце, што гэта праблема толькі забаўляльных ці нейкіх старых сайтаў, то вы глыбока памыляецеся. Трагедыя дабралася да самога акадэмічнага фундаменту. Страта інфармацыі пагражае акадэмічным базам праз гніль цытавання, citation rot. Даследаванне Джонатана Зітрейна вылічыла, што больш за 70% спасылак у найбуйнейшых юрыдычных і медыцынскіх дакументах ужо не працуюць. Аналіз базы архіву даказвае, што ў перыяд з 2000 па 2019 гады з сеці возникла 174 навуковых часопісы. Аналагічна 20% сучасных навуковых артыкулаў спасылаюцца на эксперыменты ці даныя, якіх больш няма на серверах. Вынікам становіцца немагчымасць пацвердзіць праўдзівасць сотен даследаванняў і дысертацый. Апроч эканомікі існуе праблема дэградацыі бітаў на ўзроўні фізічных носьбітаў, так званая гніль бітаў, біт-рот. Флэш-памяць SSD фіксуе інфармацыю за кошт захопу электрону. Без крыніцы электрычнасці гэты зарад губляецца на працягу 2-4 гадоў, выклікаючы беззваротнае выдаленне дадзеных. Тут крыецца ўражальны парадокс. Грамадства, якое штосекунду генеруе экзабайты інфармацыі, захоўвае ўласную спадчыну куды горш, чым непісьменныя манахі 12 стагоддзя. Цялячаму пергаменту ці паперы проста не патрэбна батарэйка, каб існаваць 800 гадоў запар. Аўтаматычнае архіваванне раней часткова вырашала праблему, дзякуючы рэсурсам накшталт Wayback Machine. Аднак у 2024-2026 годах інтэрнэт-краўлеры былі заблакаваныя медыа і дата-платформамі. Гэтыя рэсурсы хаваюць контент за складанымі джава-скриптамі або платным доступам, так званыя пейволы, для абароны ад бясплатнага збору даных для навучання нейрасеткавых мадэляй ад OpenAI ці Meta. Адсутнасць кэш-копій у незалежных архівах вядзе да рызыкі ціхага карэктавання даных. Карпорацыі і ўлады маюць тэхнічную магчымасць задняй датай перапісаць інфармацыю на сваіх серверах і не пакінуць слядоў зменаў арыгінала. Больш за тое, прагназуецца, што новымі архіварыусамі даных неўзабаве стануць самі нейрасеткі, якія будуць самастойна вызначаць, што чалавецтва будзе памятаць, а што назаўсёды выдаліць і забудзе. Што ж нам рабіць? Фізічнае выратаванне даных патрабуе пераходу на трохузроўневую стратэгію захоўвання. На глобальным узроўні патрабуецца выкарыстанне сервісаў нязменных архіўных здымкаў і дэцэнтралізаваных пратаколаў, накшталт IPFS ці Arview. Лакальна неабходна пазбягаць закрытых фарматаў на карысць адкрытага кода, звычайны тэкст ці PDF-A, і жорстка выконваць правілы рэзервавання, так званы прынцып 3-2-1. Што датычыцца апаратнага абсталявання, для халодных архіваў трэба выключыць прымяненне SSD-дискаў і выкарыстоўваць магнітныя LTO-стужкі, AM-дыскі ці файлавыя сістэмы з аўтаматычным выпраўленнем памылак. Галоўнае, крытычна важныя юрыдычныя або асабістыя дадзеныя абавязаны мець раздрукаваны фізічны дубль на паперы, бо таго, чаго сёння не існуе па-за межамі экрана манітора, для будучыні можа не існаваць наогул. Смешныя словы экзабайт
і JavaScript. JavaScript. Ну, у любым выпадку трэба рабіць нейкія бэкапы сваіх дадзеных, мне падаецца. Ну, і вось з дадзенымі працуе наш наступны госць Станіслав Вашкевіч, кіраўнік беларускага расследовательскага цэнтру. Прывітанне, Стась. Вітаем. Вітаю. Прыемна, нешта цікавае. Сітуацыя, вельмі цікавая сітуацыя на беларуска-латвійскай мяжы. Адна з гарачых тэмаў тыдня, які прайшоў, то бок там і часовае закрыццё мяжы, і натоўп мігрантаў. Чаму менавіта Латвія зараз вось пад гэтымі атакамі і там у параўнанні, напрыклад, з 21 годам, што змянілася? Чаму гэты маршрут, чаму не іншыя краіны? Ну, Латвія была заўсёды менш папулярным маршрутам апрыёры па той прычыне, што з яе даўжэйшы, адпаведна, небяспечнейшы шлях да Нямецчыны, куды бальшыня мігрантаў нелегальных імкнецца патрапіць. Вось, ну і адпаведна, зараз мы бачым, калі Літва і Польшча ўзмацнілі сваю мяжу, то Латвія, якая раней здавалася менш прывабным варыянтам, цяпер становіцца больш прывабным, бо балоцістая мяжа, і адмыслоўцы пішуць, што латвійскія памежнікі маюць нейкія праблемы структурныя з недахопам кадравых і так далей, і ў сувязі з гэтым яно паводле астатачнага прынцыпу магла стаць больш прывабнай, але я думаю, што гэта сукупнасць чыннікаў, дзесьці гэта проста, таму што всплескі гэтай нелегальнай міграцыі ў Латвію былі раней. Перыядычна мы бачым, проста там паспрабуюць, там пераключаюцца туды, мабілізуюць одну краіну, потым адпускаюць, чакаюць, пакуль яна дэмабілізуецца. Вот як было, напрыклад, калі Польшча войскі ўводзіла ў памежную зону, потым Польшча не можа там вечна трымаць такую кучу войскаў, яны зноў вяртаюцца ў Польшчу праз некаторы час. Ну і плюс, не ведаю, наколькі гэта чыннік ці не, зараз у Латвіі выбары ў кастрычніку чакаюцца. А яшчэ, да ўсяго. Там лідзіруюць, папулісты лідзіруюць паводле папулярнасці, але наўрад ці, наколькі я чытаў, яны могуць стварыць урад, але тым не менш падобная сітуацыя, як у Францыі, як у многіх іншых краінах, што папулісты паступова становяцца самымі папулярнымі, іх астатнія правыя ідуць вось гэтыя АГД ўсе, Ле Пен. Так, дакладна так. У Латвіі гэта суверэнная дзяржава, і Латвія перадусім. Дзве сілы, гэтыя папулісты, яны, некаторыя з іх адкрыта прарасейскія, альбо, скажем так, сяброўскія да Расіі выступаюць супраць падтрымкі Украіны, напрыклад. Некаторыя менш адкрытыя, але, в прынцыпе, Расіі, ну і, адпаведна, Беларусі выгадныя любыя папулісты, любы хаос, які бы разбураў еўрапейскую еднасць, у прыватнасці ў дачыненні да Ўкраіны. Ну, чаму там, дзе Расія, адразу вось гэтыя фашыстска-нацысцкія лозунгі перадусім, Латвія перадусім. Über alles, Deutschland über alles. А таксама Бог з намі. Ну так, не unser, Gott mit unser, усё гэта было. Не аб гэтым пытанні. Глядзі, ці можаш ты апісаць вось такі тыповы шлях мігранта? Адкуль ён прыбывае ў Беларусь і куды далей накіроўваецца? Праз што і дзеля чаго? Ну, у адрозненне ад 21 года мы бачым, што пераважна яны ідуць праз Расію, прылятаюць у Расію, і далей праз Беларусь, як правіла, аўтатранспартам, затым патрапляюць на памежжа. У памежжы ўсё арганізавана, ёсць іхныя турысты з іхнай мовай, з іхных краінаў, турысты, арганізатары. А ёсць, ну і, адпаведна, яны забяспечваюць супрацу з беларускімі мытнікамі. Дзяржаўнымі структурамі, так, беларускімі. Ну, мы бачым шмат сведчанняў пра гэта, шмат аповедаў, таксама памежнікі польскія паказвалі відэо, як беларускія памежнікі ім паказваюць, значыць, куды ісці. Таксама мы, калі рабілі расследаванне і апытвалі мігрантаў, то яны, у тым ліку пад прыкрыццём, яны казалі, што так, ну яны прыходзяць, нешта перагаворваюцца з іхным каардынатарам, у каардынатара ёсць рацыя, па якой ён перагаворваецца па-расейску. Так што, ну, мне падаецца, што відавочна тое, што працягваецца супраца з беларускімі ўладамі. Ну і як мы ведаем, тыя, напрыклад, хто эвакуаваліся ў свой час з Беларусі, это не так і цяжка, калі ў цябе адзін бок мяжы сяброўскі,
Нават тады украінска-расійская мяжа была прахадная з вельмі невялікай колькасцю правалаў. Таму, уласна, гэты шлях і застаецца папулярным сярод іх. Далей яны, як правіла, стараюцца не застацца ў Польшчы ці ў Літве, а патрапіць у Нямецчыну. І для гэтага дзейнічае такое нелегальнае таксі. Это тэлеграм-каналы, дзе ў адкрытую, прычым іхныя куратары у адкрытую даюць рэкламы на розных платформах. І мы, дарэчы, калі пад прыкрыццём внедрыліся в одно такое нелегальнае таксі, і потым у нашым расследаванні мы распавялі пра іх, паказалі, то туды прыйшоў той самы куратар, з якім я размаўляў, і в каментах напісаў: так, это я, калі хочаце, па, значыць, 1000 евро за чалавека. Якая рэклама, не перашкаджай. Пішыце мне вось... А 1000 евро на... Калі это было больш за год таму наше расследаванне, 1000 евро на чалавека это было, то бок 4 чалавек у легкавой машыне адвез, 4000 евро. Давайте неяк так нагадаем, ці, мабыць, паразважаем, чаму мігранты едуць у Нямецчыну. То бок, каб зразумелі нашы гледачы, гэта з-за таго, што там ёсць нейкія пасобі, так? Гэта з-за таго, што там лепшыя умовы для прымання гэтых мігрантаў. Для працаўладкавання, мабыць. Больш мяккая, гнуткая сістэма, так? З-за гэта. Ну, мяккая сістэма і ўсё ж такі мацнейшая заходнееўрапейская эканоміка. Нягледзячы на тое, што і Польшча не апошняя эканоміка ў Еўропе, але Нямецчына, відавочна, істотна больш прывабная для іх і ў эканамічным плане, і ў пошуку працы. А з якіх краін яны прыязджаюць, мігранты? Гэта бліжні ўсход ці што? Блізкі ўсход, апошнім часам папулярны вельмі Афганістан. Вось. І плюс таксама, дарэчы, што важную ролю, што іграе, гэта тое, што у гэтых арабскіх, афганскіх людзей там ёсць вялікія камьюніці, якія іх могуць падтрымаць, і ёсць ужо культура таго, што працуюць выхадцы адтуль на самых розных прафесіях, а не толькі перадусім у таксі, як мы тут бачым. А частка з іх, напрыклад, едуць праз Расею, там атрымліваюць у Расеі дзе-небудзь часовыя пасведчанні. І вось навошта? Ну, напрыклад, Кабул, Масква, потым толькі Мінск, Беларусь, і там тады ўжо на мяжу. Навошта гэты вот... Можа, таму што летакі не летаюць? Не, ну, такі адказ табе? Слухай, гэта дзяржаўныя структуры. З Кабула лёгка да... Или з Пакістану адкуда-нибудь лёгка прылятаюць летакі. Як вы думаеце? Ну, частка ж так летаюць. Яны сапраўды лёталі тады ў разгар на пачатку гэтага мігрантскага крызісу, на пачатку 21-го году. Але гэта проста нашмат даражэй. Ну, з Кабула в Менск няма рейсовых самолетаў, то бок это трэба перасаджвацца там з Стамбуля в Дубай, альбо уласна ў той же самай Маскве. Ну, а з Масквы ўжо прасцей даехаць, альбо, можа быць, хтосьці і далятае самолетам Масква-Менск. То бок дзяржава тады ў свой час змабілізавала Белавію на гэтую вялікую колькасць рэйсаў, але гэта проста дорага, і калі там, напрыклад, праход, вось гэтае горлышка пераходу мяжы, яно відавочна дагэтуль цэнтралізаванае, у тым ліку в эканамічным плане, па зборы. Мы рабілі, дарэчы, расследаванне пра тое, хто в беларускіх уладах зарабляе грошы на гэтай міграцыі, і гэта быў Асам, там самую вялікую ролю займаў. А сам гэта спецслужба, спецназ памежнікаў. Ён быў створаны ў свой час для кантролю над нелегальнай міграцыяй. І, уласна, менавіта, што наконт кантролю. Паспяхова. Пчолы супраць мёду. В нашым расследаванні мы таксама знайшлі крымінальную справу супраць... Значыць, тады ў 21-м годзе адзін ветэран Асам, калі памятаеце, вывесілі хтосьці з фоткаў у нейкім арабскім пасольстве спіс фірмаў, в якія можна падавацца на візы. І мы тады прааналізавалі іх, і дзве з іх былі звязаныя з гэтым ветэранам Асам, астатнія са сваякамі намесніка беларускага генштаба, што, дарэчы, вельмі рэдка, таму што нашым вайскоўцам рэдка даюць нейкія карупцыйныя кармушкі, то тут атрымліваецца гэта былі вайскоўцы. А што тычыцца гэтага Асама, то потым, калі мы і памежнікаў, калі мы, па-першае, мы праверылі, што яго арыштоўвалі ў Польшчы яшчэ
у 2012 годзе за нелегальную міграцыю. Ён прыехаў туды паводле пашпарту прыкрыцця, і тады беларускія ўлады самі завялі на яго крымінальную справу дзеля таго, каб потым каб яго выдаць, запатрабаваць экстрадыцыю, ну і тут жа само сабой адпусцілі. І выратаваць, якія прыгожыя. А расійскія ўлады прымаюць удзел у міграцыйным крызісе? Ну, мы гэтаму сведчанні не знайшлі, хаця ім відавочна гэта надзвычай выгадна, у тым ліку, як мінімум, у палітычным сэнсе, што это дапамагае папулістам. Але што мы тады яшчэ апытвалі сведкаў, якія чулі пра гэта альбо нават займаліся гэтымі 10 гадоў таму, яны казалі, што гэта з пачатку нулявых, толькі тады гэта былі нелегальныя мігранты з Паўднёва-ўсходняй Азіі, напрыклад, з В'етнаму, М'янмы. Іх называлі карандашамі, таму што іх составлялі в этих, месцах, в стенках падвойных цяжкавікоў, яны стаялі. То бок мы бачым, што гэта доўжыцца кантралявана. Дзяржава кантралявала яшчэ з пачатку нулявых, потым стварыла эту службу АСАМ, і тыя людзі распавядалі, што гэтыя асамаўцы былі тыя, хто працуюць за АСАМам, а былі, фрылансеры і залётныя, якіх яны вельмі жорстка білі, апрача таго, што проста саджалі, заводзілі крымінальныя справы, яшчэ вельмі жорстка фізічна іх душылі тых, хто спрабаваў тым займацца незалежна. Дарэчы, так, быў жа і кейс, вось, калі нядаўна Губазік паведаміў пра затрыманне групы, якая перавозіла мігрантаў з Расіі ў Беларусь. То бок, гэта не пра злачынства, якое яны караюць, гэта пра тое, што яны ў нейкія не ты грошы, не тыя звязкі залезлі, так? Нейкія людзі, якія не даюць, як кажуць, на лапу гэтаму асаму і ўсім астатнім. Так, я тут думаю, это не настолькі нават проста, чым даваць на лапу, у сэнсе, як нейкая взятка, што гэта сістэматызаваная карупцыя. В прынцыпе, это вельмі сімптаматычна для карупцыі в любой галіне, якую мы расследуем, што беларускія ўлады, в прынцыпе, не хочуць, каб все паўсюль кралі, але яны хочуць, каб іхныя проксі, кралі, а драбнейшыя не. І таксама Беларусь жа унікальная ў тым сэнсе, што ёсць такая ГРЭКО, група дзяржаў па барацьбе з карупцыяй в рамках Рады Европы, называецца пад скаротам ГРЭКА. І гэта антыкарупцыйныя сілы в еўрапейскіх краін, яны каардынуюцца і робяць адзін з адным, такія peer review, па-ангельску это называецца, так кшталту прысылаюць назіральнікаў ацэніць, як у цябе сітуацыя з карупцыяй, такі знешні аўдыт, і табе вціхаря, не публічна параіць нешта, што ты можаш сабе паправіць. Так вось, Беларусь адзіная краіна ў свеце, адносна якой ГРЭКА зрабіла публічную заяву. Сказала, што... Мы такога яшчэ не бачылі ніколі. Мы такога яшчэ не бачылі, так. Охранялі там. І кажуць, што параўнаўча нізкая нізавая карупцыя, і кажуць, вельмі значная сістэма карупцыі ў верхах і дзяржаўным сектары. Калі гэта скончыцца? І ці скончыцца, калі мы бачым кейсы, якія былі і ці трэба скончыць? У Гішпаніі з Марока, то бок мы з розных канцоў у Еўропу едуць мігранты. Ці гэта скончыцца, ці такі свет зараз будзе, калі ўсе пераязджаюць у Еўропу? Ну, мы бачым, што відавочна ідуць такія працэсы, калі ўсё больш і больш канфліктаў разгараецца, у тым ліку на Блізкім Усходзе, у тым ліку мы бачым ўсё больш трывожныя знакі адносна недахопу вады ў свеце, і гэта больш за ўсё тычыцца Блізкага Ўсходу. В Іране, напрыклад, яны збіраюцца сталіцу, збіраліся перанесці ў іншае месца, таму што не могуць вадой проста забяспечыць Тэгеран. Гэта было яшчэ да вайны цяперашняй. Ну і у мараканскім, у гэтым крызісе ў Сеута мы бачылі, што часам урады падобна, што ўсё больш прывабна для розных урадаў выкарыстаць гэтыя плыні, у тым ліку для нейкіх палітычных крызісаў. Зараз тут некаторыя адмыслоўцы, у тым ліку былі прадстаўнікі выведкі, выказвалі падазрэнні адносна таго, ці ёсць у гэтай атацы на Сеуту такое
як мінімум пасіўнае значыць спрыянне з боку Марока, таму што акурат у гэты час трохкутніку Марока, Алжир, Гішпанія, зараз вострая палітычная сітуацыя. І Марока магло паказаць такім чынам, што глядзіце, калі вы будзеце ігнараваць нашы эканамічныя інтарэсы, то мы таксама можам перастаць вас абараняць ад... Зразумела. Дзякуй, Стасі. Ой, як гэта ўсё цікава, але складана. І абавязкова трэба казаць, і рускі след там ёсць. Так, заўсёды. Збаламуціць. З намі ў студыі быў кіраўнік беларускага расследавацельскага цэнтру Станіслаў Івашкевіч. А мы паразмаўляем пра фізічнае здароўе, пакуль ёсць час. Гэта такі рэсурс, які трэба старанна захоўваць, як вось ваду гэтую вашу чыстую. У рубрыцы «Мацоўня Піта» давайте паглядзім, што там ён нам парадзіў. Прывітанне, я Піт Павлов, беларускі музыка. Мне 59 год, і гэта праграма «Мацоўня Піта» для Белсату. Сённяшняя праграма будзе прысвечана самай галоўнай цягліцы нашага арганізму – прэсу. З прэсам звязана вялікая колькасць легендаў. Легенда нумар 1. Сучасныя стандарты прыгажосці патрабуюць ад нас всіх, каб былі бачныя вось гэтыя кубікі, так званыя. Але яшчэ літаральна 50 год таму вось гэтыя кубікі былі бачны альбо ў людзей, якія не даядалі, якія галадалі, альбо у малых дзяцей. У дарослых людзей звычайна невялікі слой тлушчу вось тут. І вось я займаюся фізкультурай вельмі рэгулярна, сачу за сваім харчаваннем, але у мяне толькі кубікі тлушчу. Легенда нумар 2. Ёсць верхні прэс і ніжні прэс. Дык вось яе трэба разбурыць адразу. Існуе толькі адна цягліца, гэта вялізная цягліца, якая тут мацуецца за рэбры, а ўнізе за костку таза. А вось гэтыя прыгожыя кубікі бяруцца з перамычак, якія робяцца з сухажылля. І легенда нумар 3, так званыя бакавы прэс. Сапраўды, існуюць касыя мышцы жывата, але калі вы іх будзеце пампаваць вельмі моцна, у вас знікне талія, самы жаданы у сілуэце элемент. Таму вельмі асцярожна з гэтымі касымі мышцамі. Лепей за ўсё пампаваць вось гэтую адну мышцу прэса. І зараз мы перайдзем да галоўнага практыкавання. Па-ангельску гэтае практыкаванне мае назву «Hollow Body Hold». Але для мяне, як для гітарыста, «Hollow Body» – гэта проста назва разнавіднасці гітараў. І таму, перакладаючы «Hollow Body Hold», я зачапіўся за тое, што ў англамоўным свеце гэта човен альбо ладдзя. І вось тут мы для «Мацоўні Піта» ўводзім тэрмін «ладдзя роспачы». Так, гэта пасхалачка нашаму класіку Караткевічу. Ладдзя, таму што гэта вельмі падобна на ладдзю, не памылішся, а роспачы, таму што калі рабіць все правільна, на твары абавязкова з'явіцца роспач. Гэтае практыкаванне ладдзя роспачы можна рабіць паўсюль, у любым месцы. Напрыклад, вось тут, на бетоне, а лепей за ўсё на падлозе. Галоўны элемент гэтага практыкавання. Вось гэтая частка вашага цела мусіць плотна прылягаць да падлогі. Калі тут з'яўляецца адлегласць, значыцца, вы робіце неправільна. Гэта, можна казаць, адзіная памылка і самы галоўны элемент. Пачынаем. Кладземся, прыціскаем вось гэтую частку спіны да падлогі. Само практыкаванне выглядае вось так. І сеты па 30, можна 40 секундаў. 3-4 сеты, і вы ўжо напампавалі сваю цягліцу. Ёсць спрошчаная форма. Падцягвайце калені сюды да грудзей, і можна яшчэ і рукі. Так значна прасцей трымаць ладдзю. Яна ўжо не выглядае як ладдзя, але гэта не чыцінг. Гэта проста аблегчаная форма таго ж самага практыкавання. Вось вы бачыце роспач у мяне на твары. Сапраўдная роспач. Гэта апошні падыход. 30-я секунда, 31-я, 32-я. Я завёў у тэлеграме канал «Мацоўня» лацінкай, «Мацоўня» кірыліцай. Подписывайтесь, заходзьце туды, і там будуць абвесткі, калі наступны мой тренінг.
А гэта была праграма «Мацоўня Піта» ТПБЧ. Бачили б ви, чули б ви гэты серпентарый зараз. Хочется на тренировочку. І што, мацоўня Піта. Гэта было смешна. Але ж мне падабалася гэта кубікі тлушчу. А читинг? Читинг. Ты ў гэтым разумееш. Да нас Настя прыйшла пачытаць ваш каментары пра яблыкі, але калі вы паспееце пра кубікі тлушчу, таксама мы пачытаем. Вельмі спадабалася. Часам не хапае тых яблыкаў, за якіх былі выгнаны першыя людзі з раю. Там не яблыкі былі на самой справе. Бог, а што? Там не яблыкі. А што? Не удакладняецца. Як Светка. Я памятаю, не удакладняецца. Адам, Ева, Змей. З тых часоў. Было там яблыка. А часам не хапае яблыкаў перамолатых яблыкаў. Сідра. Сідра не хапае. Гэтыя яблыкі мы паважаем. У дзяцінстве былі савецкія яблыкі, а сарты яблыкаў СССР былі вельмі скудныя, у асноўным кіслыя і не вельмі смачныя. У СССР былі яблыкі. Всё. Ужо добра. Яблык. Былі і добра, так. Я люблю кіслую, я не Без люблю варыянтаў. Антоновка, якая... Кислая, Антоновка кислая. Да? Не, беланаліў кіслы. Які такі адкусіў як Беланаліў вам. залежыць. Беланаліў класны. Так. Ну ладно. Вельмі смачны. А яшчэ я памятаю, калі яблыкі можна было здаваць у прыёмныя пункты, грошы ў дзяцінстве падзарабіць. Разумею, пра Насілі? што вы Насілі? кажаце. Адкуль взяць? Гэта сталічныя хлопцы, ну, дзе тыя яблыкі. Так і было. Вялікі сад быў у нашай сям'і. Гранштейн, ананас, белы наліў. Але суседскія райскія яблычкі нам таксама былі даспадобы. Суседскія заўсёды Нават калі яны яшчэ смачнейшыя. зялёныя. Так. Вось усе, нават якія на вуліцы проста каля хаты, нават не ў вёсцы, а дзесьці ў горы. Якая кіслата А прыемная. як называюцца яблыкі, якія мне падабаюцца? Не. Джона Голд. Зараз ёсць такі. Джона Голд. У бедронцы. Усё ў На бедронцы. зніжках, на зніжках. Давайте. Пры тым, што днём можна было прыйсці да любога суседа, ўзяць з-пад яблынькі апады, але ноччу таемней было цікавей залезці і сарваць з дрэва. Калі шчыра, ноччу любая ежа больш прывабная. А суседская тым больш. Суседская лепей. А яшчэ тут пішуць, а у вас таксама грушы называлі дулямі? Дулямі? Грушы, дулі? Ну, Чаму? Не. можа, падобнае? Не Ну, ведаю. зрабі. Я Ну, не- покажи. Я на Покажи тэлебачанні. Покажи я не могу дулю. показваць дулю. А яшчэ ў дзяцінстве счыталі, што яблыка — гэта кароль фруктаў. Ну, больш нічога у не было. савецкім, так, гэта кароль, каралева і усялякае такое. Давайте падумаем пра яблыкі, пакуль будзем слухаць музыку. Захацелася зноў яблыкаў. Няспелая ягода на вуснах, одинокая яскравая жаринка, хутка растопіў аддалая вода. По руках скатилася, спляліся сэрца. Уже столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год. Нам мала дня, і мы танцуем з ночы напралёт, ой, напралёт. А мы зяем, а я зяем у абдымках ночы. Уже столькі дзён ляціць пялёстак, сяй з году ў год, ой, з году ў год, ой, з году ў год. Злая завіруха шэпча, а мы ў лета. Таямніца захаваная ў артефакт. Кружи, кружи, кружи танец, не боимся аномалий, не сполохая
Хочешь пелюсток не достанешь, рух протягивается далей. Что столько тён летит пелюсток, сей сходу год, ой, сходу год. Нам мало дня, и мы танцуем с ночи напролёт, ой, напролёт. А мы сяем, в обдымках ночи. Что столько тён летит пелюсток, сей сходу год, ой, сходу год, ой, сходу год. Что столько тён летит пелюсток, сей сходу год, ой, сходу год. Нам мало дня, и мы танцуем с ночи напролёт, ой, напролёт. А мы сяем, в обдымках ночи. Что столько тён летит пелюсток, сей сходу год, ой, сходу год, ой, сходу год. Шановныя сябры, раніца з Белсатам па-ранейшаму ў эфіры, 10-я гадзіна ў Беларусі, а ў студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. І нагадваем пытанне гэтага дня, якіх яблыкаў з дзяцінства вам цяпер не хапае. У нас ёсць апытанка, можете на апытанку націснуць, але лепей пішыце каментары. Пакідайце каментары пад трансляцыяй, усё гэта мы глядзім, усё гэта мы чытаем, усё гэта мы агучваем. Вось. Усё пішыце, не абавязкова толькі пра яблыкі. Пра ўсё пішыце. Ну, а мы пакуль працягваем распавядаць вам пра спектакль «Літапэдыон 2». Там пра 3 жанчынаў, пра 3 розныя пасткі. Давайте паглядзім, як усе гэтыя гісторыі ажываюць на сцэне. 3 гераіні ў выкананні вядомых польскіх актрыс Марты Герман, Уршулі Кабелі і Марэны Нічуя Урбанскай. 3 жаночыя лёсы ў палоне сістэмы. І ў кожнай з іх гэтая сістэма свая. Свая сацыяльная камера са зводам непарушаных законаў, прадпісанняў, якія вызначаюць дзеянні, рухі і нават думкі. Свой туман, з якога, здаецца, няма выйсця. Адна з гераін носіць у сваім целе чып, які дапамагае змагацца з бяссонніцай, але адначасова трымае яе пад няспынным кантролем. Другая гераіня – маці дзіцяці з асаблівасцямі развіцця. Трэцяя – апатрытка, чалавек без грамадства і без дакументаў. Калі мы рабілі рэсёрч гэтай пастаці, то апынулася, што гэта даволі вялікі праблем, і пра які вельмі мала размаўляецца, таму што вядома, што гэта невыгодная тэма для размовы. І нават в Польшчы існуе каля 3% людзей, якіх вельмі складана падлічыць, таму што іх нават няма нумара пэцаль, якія па розных прычынах не маюць ніводнага дакумента да існавання і равназначна маюць вельмі мала праў на існаванне. У спектаклі не шмат дэкарацый. Мінімалістычная сцэнаграфія пакідае прастору для дадумвання сэнсаў і вобразу. Гледачу надаецца свабода самому дамалёўваць месцы дзеяння, ствараць асяроддзе ўласным уяўленнем. У пастаноўцы няма рэквізіту, толькі відэакамера, якая няспынна падглядае за гераінямі. Антыутапічнае вока сістэмы імглы. Мы пачыналі ад такой ідэі існення такога бяспечнага месцу, у якім сустракаюцца гераіні, якія ратуюцца перад сістэмай, у якой існуюць. Сістэма у нас існуе у спектаклю як мгла, штосьці, што атачае нас, але мы не можам гэта неяк адчуць і не можам з гэтым змагацца ў нейкі такі просты спосаб.
Пластыка ў спектаклі таксама адыгрывае важную сэнсавую ролю. Знакаміты польскі харэограф Патрык Дэрыуш-Гацкі дапамагае рэжысёрцы спалучаць натуралізм з футурызмам, утрымліваючы пастаноўку на тонкай мяжы недагаворанасці. Сістэма незвычайных рухаў, не зусім танцавальных, але і не побытавых, нібы закранае пачуцці гледача, прымушаючы яго адчуваць тое, што немагчыма выказаць словамі. Сістэма – моцны скамянелы літапедзіум. Але змагацца можна і неабходна. Творчасць Жені Давідзенкі становіцца найлепшым таму доказам. Рухацца наперад, упрыгожваць свой маленькі сусвет, знаходзіць тых, хто адчувае так, як ты, чые галасы зліваюцца з тваім у адным шматгалоссі, робячы яго мацнейшым. Жэня здолела перанесці матчыну мову ў іншую культурную прастору, ператварыўшы яе ў мову краіны, што дала ёй прытулак. Яна адважылася выйсці насустрач свету, расчыніць далягляды і загаварыць для кожнага, хто гатовы слухаць і чуць. Пасля 2020 года, калі Лукашенко фактычна пазбавіў беларусаў за мяжой дзяржаўнай консульскай падтрымкі, самі беларусы стварылі альтэрнатыву народнай амбасады. І вось пра тое, як сёння існуе і чым займаецца гэты унікальны інстытут народнай дыпламатыі, паразмаўляем з народнай амбасадаркай Беларусі ў Шатландыі. У Шатландыі Ірынай Маклейн. Прывітанне, Ірына. Вітаю. Ірына Маклейн. Прыгожа. Па-беларуску таксама спадабаецца, дзякуй. Распавядзіце, калі ласка, колькі народных амбасадаў з 2020 года з'явілася як ініцыятывы беларускай за мяжой? Колькі іх, дзе яны, што ведаем? Насамрэч мы па ўсім свеце. Нас праз 20 краін бярэ ўдзел у нашай ініцыятыве. Хто больш, хто менш, таму што мы валантэрская ініцыятыва, таму цяжка гэта адзначыць, ці 20 краін працуе як гадзінкі, але нехта працуе больш, нехта менш, але праз 20 краін па цэлым свеце нас існуе 2020 года. Так, ужо амаль што 6 гадоў. Чым займаюцца амбасады? Ну, слухайце, мы ж народныя амбасады, таму... Я ведаю, чым займаюцца амбасады дзяржаўныя амбасады. Мы займаемся народнымі справамі. Напрыклад, калі прыязджае да Брытаніі некая радзіна і нешта там атрымліваецца пашпарт прадоўжаны, ці ў банкі не адчыніць конт, ці нешта такое. Ірына, што рабіць, куды ісці? Тое ж самае, напрыклад, у Аўстрыі скончыўся пашпарт, ці некая дапамога па легалізацыі. Неба ў Італіі прыязджаюць новыя ўцекачы, ці палітвязні, ці дапамога па візавай справе. Гэта ўсім займаемся мы ў сваіх краінах. І нам, насамрэч, гэта я не кажу, што нам гэта рабіць лягчэй, але таму, што мы жывем у нашых краінах, гэтыя асаблівасці і такія ўжо нюансы мы ведаем. І таму гэта супер, што робіць офіс Сланы Ціханаўскай, што робіць аб'яднаны пераходны кабінет. Але наша лакальная гэта не ведаю, лезуць ангельскія словы, як заўсёды, knowledge, знанні, веды, лакальныя веды, яны вельмі дапамагаюць. Да якога міністра пайсці, на які ўрад напісаць, на каго трошку патлачыць, з кім трэба паразмаўляць далей. І гэта тое, што мы робім па краінах, і толькі насамрэч нашая справа мясцовая, яна дапамагае потым каардынавацца і з офісам Святланы Ціханаўскай, і з каардынацыйнай радай, і з аб'яднаным пераходным кабінетам. Таму наша сіла, наша моц – гэта лакальныя веды, лакальныя сітуацыі. А палітыкі вас успрымаюць сур'ёзна? Як прадстаўніцтва. Абсалютна, так. У нас была смешная сітуацыя, калі прыехала першы раз да нас, завітала гаспадарыня Ціханаўская. Гэта ўжо было даўно, 4 гады таму, уже трэба ладзіць новы візіт. І наша першая міністрка Шатландыі нас завітала паразмаўляць і кажа: Ірына, слухайце, ну это цікава, вось гэта народнае консульства, а дзе ў вас офіс? Я так кажу: ой, слухайце, у мяне на кухні. Таму успрымаюць на ўзроўні, гэта залежыць ад краіны, і гэта залежыць ад нашага мастацтва і нашай экспертызы
працы з палітычнымі сіламі, з мясцовым кіраваннем, але так успрымаюць. У мяне ў Шотландыі я працую з шотландскім парламентам, з шотландскім урадам, таксама на ўзроўні Брытаніі, напрыклад. Я працую з Міністэрствам замежных справаў і ўнутраных справаў, таму няма пытання. Гэта у Эдинбургу, так? Ну, на жаль, пакуль яшчэ Міністэрства замежных справах у нас у Маскве, выбачайце, у Лондоне. Гэта паралелі такія. Паралелі, каб лягчэй беларусам разумець. Англія, Шотландія, Россия, Беларусь. Цяжкія адносіны у вас там, у вас камплікаваныя. Камплікаеце. Мы ж дыпламаты, таму не цяжкія. Добра. Дарэчы, тады, давайте так, дыпламаты дыпламатамі, але справы бываюць жа цяжкія. З якімі цяжкімі справамі звяртаюцца, ці звяртались беларусы? Ну, давайте за ўсе 6 гадоў. Нейкія, мабыць, дзіўныя, альбо, наадварот, самыя папулярныя справы? Самыя папулярныя, такія самыя романтычныя, гэта шлюб у Швецыі. Народная амбасада ў Швецыі зладзіла шлюб, і гэта ён афіцыйна прызнаны ў Швецыі. Так, праз народную амбасаду. Камплікаваны гэта пытанне Інтэрпола, гэта пытанне дэпартацыі. На жаль, ці не так, мы павінны працаваць вельмі ціха. І таму мы не крычым аб нашых справах, тое, што мы робім. Не заўсёды людзі ведаюць, таму што гэта такія прыватныя справы. Мы можам там сказаць праз паўгады, што нехта папаў у сітуацыю з дэпартацыі, ці нехта папаў у ліст Інтэрпола. Народная амбасада дапамагала і хадзіла там да турмы і працавала з адвакатам, ці нехта там на мяжы ніякія справы адбываліся такія не вельмі, таксама камплікаваныя. І таму нам не заўсёды мы можам казаць аб тым, што робім. І не ўсе нашыя прадстаўнікі па краінах розных, яны публічныя таксама, таму што займаемся... Як у такім выпадку знайсці народную амбасаду у той ці іншай краіне? Напрыклад, я апынуўся ў Швецыі, я хочу пабрацца шлюбам, ажаніцца. Напрыклад, куды тэлефанаваць? Такі дзіўны прыклад. Цікава. Напрыклад, і вось куды тэлефанаваць, куды пісаць, дзе гэта знайсці? Я трышку, не з табе, толькі выбачай. У прыватныя, так. Дзяніс у прыватныя. У нас ёсць старонка Беларусь за мяжой, Беларусь аброд. Таксама у нас есть тэлеграм-канал, таксама у нас ёсць не Твиттер, а зараз займаецца, як ён называецца, X. У нас ёсць Facebook. І у нас ёсць, як гэта кажуць, word of mouth, калі распаўсюджваюць людзі... Сарафаннае радыё, так. Калі нехта патэлефануе з Гішпаніі, напрыклад, у Італію, ці да нас звярнецца офіс Светланы Ціхановскай, а што там, якая есть народная амбасада. А вы працуеце непасрэдна з офісам Ціхановскай? Так, мы працуем з усімі дзімсіламі. Мы працуем з усімі, і у нас цудоўныя адносіны. Таму гэта сарафаннае радыё, але афіцыйныя каналы ў нас таксама існуюць, але часта атрымліваецца, што прыходзяць запытам я не ведаю, з юрыдычнай дапамогі аддзела Светланы Тыхановскай. А што там у вас, напрыклад, у краіне А ці ў краіне Б? Нехта ёсць у дыяспары. Таму што гэта таксама нашая моц, то што мы, наша сетка, і не заўсёды ёсць у краіне народная амбасада, але амаль што ў кожнай краіне ёсць людзі, якія ведаюць пра народныя амбасады. Вы партызан! Ну, амаль што. Як гэта прыгожа. Дарэчы, народныя амбасады ёсць толькі ў краінах Еўразвязу? Не, Не? Ёсць... На жаль, не ўсе краіны зараз у Еўразвязе. Я так самая балючая. Кацярына надавілі. Гэта можа працаваць, калі ёсць закон, калі ёсць... Еўразвязе. Так, я пра... Еўропа. Давайте так, як мне так сказаць, цывілізаваных краінах, каб не пакруціць нікаго. Я хацела сказаць еўрапейскі. То бок, гэта краіны, у якіх працуе закон, у якіх працуе ўрад, з якіх не дэпартуюць. Ну, то бок, ва В'етнаме, напрыклад, няма народнай амбасады. Таму там якія кейсы адбываюцца з беларусамі вельмі. Я вам так скажу, дзе ёсць беларусы, там ёсць, але
заўтра будзе новая народная амбасада. То бок, напрыклад, на сайт-івенце учора з нагодай канферэнцыі, якую, мне здаецца, вы будзеце нагадваць і агучваць цэлы дзень і заўтра. З краіны не хачу агучваць, падышоў чалавек, чуў цэлы час пра народныя амбасады, хачу адкрыць народную амбасаду ў краіне X. І так гэта ствараецца. А ёсць амбіцыі, каб гэтыя амбасады ў будучыню ў Беларусі, ну я не ведаю, усе амбасадары, амбасадаркі стануць працаваць сапраўды ў нейкіх прадстаўніцтвах краінаў, ці гэта ўсё ж такі пакуль ініцыятыва дапамагаць беларусам зараз, якія знаходзяцца па-за межамі краіны? Не хачу параўноўваць нас з афіцыйнымі амбасадамі, але ж за 6 гадоў досвед велізарны. Але ж мы ўсе розныя людзі. Нехта з нас пойдзе да прафесійнай палітыкі, ці ўжо спрабуе свае крокі ў прафесійнай палітыцы. Нехта захоча быць прафесійным дыпламатам. Нехта пойдзе займацца сваімі справамі, як, напрыклад, я. А нехта гэты досвед мы хочам перадаць. Тое, што зроблена за 6 гадоў у кожнай краіне, яго нельга страціць. І калі заўтра прыйдуць новыя Беларусі, новыя з Міністэрства замежных справаў прадстаўнікі, ці будзе фармавацца Міністэрства замежных справаў, нам будзе што перадаць. Ну так, і лягчэй распавесці пра краіны, пра тое, хто за каго, якія пытанні. Гэта велічэзны опыт. Так. Гэта тое, што нельга страціць, таму што за 6 гадоў напрацавалася, і мы гэтым вельмі ганарымся, таму што, разумееце, ў 20-м годзе мы сидзелі там па сваіх дамах, людзі, якія жывуць за мяжу ўжо там гады, як я, напрыклад, там 25 гадоў жыла за мяжой, і мы не ведалі, што рабіць, таму што мы бачылі, што робіцца ў Беларусі, але мы не ведалі, як мы можам дапамагчы. І альтэрнатыва, якую мы бачылі, гэта зрабіць такую апазіцыю афіцыйным амбасадам. Таму што калі рэжым пачаў даваць свае меседжы, і мы зразумелі, што я асобна магу хадзіць махаць флагам, гэта супер, гэта актывізм, але таксама прадуктыўнае нешта рабіць на ўзроўні сваёй краіны. Гэта іншы ўзровень уплыву. На паразуменне краін у краінах, дадаваць да павесткі краінаў паразуменне о Беларусі. Ну, ёсць яшчэ такое пытанне. Замежнікі не разумеюць часам, чаму вы, беларусы, не можете пайсці свой пашпарт абмяняць у сваёй амбасадзе? Чаму вы не можете ўзяць нейкае пасведчанне, што вы несудзімыя? А як вы судзімыя? А чаму у вас няма там магчымасці паехаць у Беларусь? Як народныя амбасады распавядаюць пра гэта замежным дзяржаўным органам нейкім, і ці магчыма гэта распавесці за 6 гадоў, ці, мабыць, патрэбна болей, каб зразумелі, што ў Беларусі вось такі цяжкі стан з дакументамі, з легалізацыяй зусім? Магчыма, для гэтага трэба трымаць Беларусь на павестцы. І гэта тое, што мы робім кожны дзень. Насамрэч, тое, што разбіваем гэтыя міфы. Напрыклад, учора ў нас прайшоў першы дыпламатычны прыём народных амбасад тут у Варшаве. Да мяне падышоў амбасадар Гішпаніі ў Польшчы, і ён кажа: слухайце, ну я ведаю, у Гішпаніі супер сітуацыя з travel document, падарожнымі дакументамі, і я ведаю, што народная амбасада брала ўдзел таксама ў вырашэнні гэтага пытання, але ж гэта чалавек, які працуе у тэме, і ён зацікаўлены ў Беларусі. А, напрыклад, я прыйшла не на дыпламатычны прыём, але на карнавал, які зладзіў спадар консул Францыі ў Эдэнбурзе. І ён кажа: слухай, ты пахадзі неяк там паразмаўляй з людзьмі, бо тут у нас прыехала новая Амерыка, і ты ей там трошку распавядзі, што ў нас робіцца, бо там дворнікі выключаны, яны ж не ведаюць, што ў вас робіцца. Я кажу: што? Як? Ну так, спадарня консулка прыехала, яна не разумее, чаму Беларусь, нешта там адбываецца, чаму позвали цябе, але у Лондоне яна там собиралася пісаць у афіцыйную амбасаду Беларусі. Я кажу: зараз, гэта мой кліент, давайте мне спадарню консулку, і гэта тое, што робіцца. Але ж таксама, Кацярына, тое, што вы пыталі пра як распавядаць, шмат чаго мы робім праз культурную дыпламатыю.
Дзякуй вам вялікі, Ірына. Гэта вельмі важная справа. Дзякуй за вашу працу. Ну і зразумела, што яна вось сканчацца не плануе. Як мы бачым, з намі была прадстаўніца народнай амбасады Беларусі ў Шотландыі Ірына Маклейн. Дзякуй за вашу А мы прапануем вам паглядзець навіны з усяго свету. У турэцкай Кападокіі прайшоў міжнародны фестываль паветраных шароў. На світанку ў паветра адначасова ўзняліся амаль 100 аэрастатаў. Мы стараемся прыязджаць сюды кожны год. Мы мясцовыя жыхары, і хоць бачым палёты паветраных шароў амаль штодня, фестываль гэта нешта асаблівае. Мы ў захапленні і ўжо чакаем наступнага года. У фестывалі бралі ўдзел каманды з 9 краінаў, у тым ліку ЗША, Францыі, Бразіліі, Вялікай Брытаніі і Польшы. Гэта будзе ўжо мой 3-й палёт на паветраным шары, але я хвалююся гэтак жа моцна, як і раней. Я вельмі гэтага чакаю і запрашаю ўсіх прыехаць і ўбачыць гэта на свае вочы. Кожны год арганізатары выбіраюць новую тэму, таму нават тыя, хто ўжо бываў тут раней, могуць убачыць нешта новае. Дарэчы, сам фестываль прайшоў толькі 7-й раз, але палёты на паветраных шарах ужо даўно сталі адным з галоўных сімвалаў Кападокіі. А знакамітыя фэйры чымніс, каменныя грыбы, над якімі ўздымаюцца шары, гэта прыродныя вулканічныя скалы, што ўваходзяць у спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Любіце джаз? Тады ў Лісабоне цяпер для вас сапраўдны рай. Там адкрыўся міжнародны фестываль «Джаз М. Агоўшту», што ўжо больш за 40 гадоў збірае музыкаў з усяго свету і паказвае, якім можа быць сучасны джаз. Сёлета фестываль адкрыў легендарны нямецкі піяніст Йоахім Кюн, адзін з галоўных наватараў еўрапейскага джазу. На сцэне ён выступіў з сольнай праграмаю, у якой, як заўсёды, галоўную ролю адыгрывала імправізацыя. Трэба давесці сябе да такога стану, калі галава робіцца цалкам пустой. Не трэба думаць, пальцы самі знаходзяць патрэбныя гукі. Арганізатары кажуць, галоўная мэта фестывалю паказаць, што джаз не стаіць на месцы. Ён увесь час мяняецца, але пры гэтым не губляе сувязі са сваімі традыцыямі. Мы шукаем арыгінальных музыкаў, якія рухаюць мову джазу наперад. Гэта ўжо сфармаваны музычны жанр, але ён працягвае развівацца. Як выглядаў старажытны Рым 2000 гадоў таму. У баснійскай вёсцы Мокра паспрабавалі не проста расказаць пра гэта, а паказаць. Менавіта там прайшоў найбуйнейшы ў Босніі і Герцагавіне фестываль рымскай гісторыі. Для мяне вялікі гонар быць часткаю гэтага свята. Мы так часта забываем пра ўласную гісторыю, а мастацтва дазваляе хоць ненадоўга вярнуцца ў тую эпоху. На адзін дзень вёска ператварылася ў сапраўдны старажытны Рым. Тут з'явіліся легіянеры, вершнікі, рамеснікі і гладыятары, а наведнікі маглі зрабіць парфуму паводле старажытна-рымскіх рэцэптаў, убачыць, як ствараліся скульптуры 2000 гадоў таму і паназіраць за гістарычнымі рэканструкцыямі баёў. А тым часам беларускія ўлады Лукашенка зноў узяліся за яблыкі. Маўляў, Беларусь павінна абагнаць Польшу і па ўраджаях, і па экспарце. Гучыць, зразумела, амбітна, але ці рэальна гэта? Польскі яблык, ведаеце, даўно ўжо стаў брэндам краіны і невыпадкова. Пра тое, як палякі гэтага дасягнулі, чаго хапае беларускаму садоўніцтву, ці не хапае, ці ёсць нейкія амбіцыі, перспектывы, ці ўвогуле ў цяперашняй Беларусі ёсць шанец дагнаць вось суседзяў. Гаворым проста цяпер з экспертам у пытаннях сельскай гаспадаркі Мікалаем Лысёнкавым, былым дырэктарам Саўгаса, чыноўнікам райвыканкаму, а цяпер фермерам. Вітаем, Мікалай. Добрый раніц. Бачым, чуем вас. Мікалай, Лукашенко ўжо некалькі разоў вяртаўся вось да гэтай тэмы польскіх яблыкаў, маўляў, трэба нам, беларусам, з яблыкамі абганяць Польшу. Ці увогуле гэта, магчыма, Польша канкурэнт Беларусі, Беларусь канкурэнт Польшы. І увогуле, ці варта раўнаць Польшу і Беларусь?
Давайте поговорим вообще, вот, что значит обогнать Польшу. Нам хотя бы выйти на уровень Польши. Да, надо стремиться к этому. Польша лидер производства яблок не только, она и всю Европу кормит, а в мировых масштабах. Больше Польши только там Соединенные Штаты Америки и Китай выращивают. И то там Соединенные Штаты Америки на уровне Польши. Польша, да, это лидер в Европе. И, кстати, вот давайте объемы сравним. В Польше 3 миллиона тонн яблок выращивается. А в Беларуси в этом году, ну, хорошо, если 100 соберем тонн яблок. И тоже давайте учитывать, что эти яблоки собирают в том числе и в колхозах. А в колхозах никто не знает, даже руководство колхоза, сколько они собрали на самом деле яблок, там больше приписок, чем яблок. То есть у нас в Беларуси сегодня мы 25-30 раз в этом году соберем яблоко меньше, чем Польша. А мы хотим их обогнать. Да, выйти на тот же уровень вполне возможно, но это производительности выйти. Польша, во-первых, страна больше, там в 3 раза больше стад. Вот, кстати, сравнить площадь стада в Польше в 3 раза больше, чем у нас, а выращивают в 30 раз больше. То есть нам надо эффективность повысить хотя бы в 10 раз, чтобы выйти на уровень Польши именно по эффективности. Первое. Второе. Какая помощь, что делает государство для того, чтобы у нас вырастилось яблоко? Чтобы у нас на прилавках было свое яблоко. Кроме приказов, указов, госконтролей, запугиваний ничего нет. Польша выделяет колоссальные деньги для того, чтобы поддерживать, чтобы развивалась отрасль. И это не 1 год. Это еще в советские времена, кстати, когда в Беларуси были колхозы, они, кстати, в Беларуси так и остались колхозами. В ГДР тоже были аналоги наших колхозов, а Польша в то время была все равно фермерство. Фермеры занимались, люди на местах занимались именно разведением яблок. Я считаю, что отношения государства и люди. Если сравнить вообще условия наши белорусские и польские, почему Лукашенко на Польшу равняется? Потому что климат практически тот же самый. Если взять Гродненскую, Брестскую область, ничем не хуже у нас. Земли, там можно долго спорить, у кого лучше, хуже, тоже одинаковые. Люди, что поляки, что белорусы, такие же трудолюбивые и сумленные. Другое дело, что белорусы в колхозах работают, и колхоз сам заставляет людей быть другими. Как говорится, с волками жить, по волчью выть. Такую поговорку, чтобы жить в счастье, треба красти, красти, красти. Это колхоз говорит. Не выжить по-другому. Кстати, вот насчет яблока. В 2003 году, вот я раз вспомнил, закончил я университет, пошел в СПК Вишневецкий. Он только с Толстовского района работать экономистом. Это был такой монстр, гигант по сравнению с другими колхозами. А до этого он назывался колхоз Мичурина. И там было очень большое хозяйство яблочное, сад на сотни гектар. И со всей страны люди ехали учиться к садоводу Александру Ивановичу Голдисов, который создал этот сад. Не он создавал, а он его сделал передовым. Обрезку, подвои. Вся страна ехала к нему учиться. Вот я пришел в колхоз работать и видел, как со всей страны приезжали, семинары проводились на уровне этого хозяйства. Это уже потом, через некоторое время, когда сам стал председателем колхоза, я понял, насколько крутой был Александр Иванович. И вот пока его поддерживало руководство, то есть был председатель Бычков Владимир Владимирович, который с большего понимал и подстраивался под специалистов. То есть он под того же Александра Ивановича подстраивался, делал ему условия, чтобы у него все получалось. А через некоторое время сменили председателя колхоза, а новый председатель колхоза решил всех под себя поставить. Да? То есть ты должен под него построиться, а не он под тебя. Соответственно, Александра Ивановича не стало в колхозе, его выжгли оттуда. И через пару лет уже с 400 тонн яблок, которые когда-то продавали, даже не собирали, то есть там в любом колхозе были приписки, валовый сбор можно было приписать, но продажу ты не припишешь, скажешь, что не несешь свои деньги. Так вот, колхоз продавал по 400 тонн яблок. А когда не стало садовода Александра Ивановича, то
по-моему, там через пару лет уже были объемы продаж 20 тонн. В 20 раз упали объемы. А як ви лічыце, наші ось прыватныя гаспадары, скажем так, ну давайте так, і прыватныя, і ў калхозах, фермеры і калхозы, там ёсць людзі-спецыялісты вось такога ўзроўня, якія могуць гэтую галіну гаспадаркі вывесці зараз, ну, зразумела, не на ўзровень Польшчы, но хаця б з гэтых 100 тысячаў зрабіць вось 400, як вы кажаце, ці мільён. Ці ёсць у нас гэтыя спецыялісты, ці рыхтуюць іх? Да, люди у нас есть. Другое дело, как мы относимся к этим людям. В Польше фермеру дают дотацию и благодарят его за то, что он выращивает и берет деньги и думают, как ему еще помочь. В Беларуси, если дадут какую-то дотацию и смотрят, насколько ты благодарен этой дотации государству, не государству, а именно чиновникам. Если ты недостаточно благодарен будешь чиновникам, то следующей дотации тебе не дождаться. Уровень дотации, какой идет в Польше, к примеру, и в Беларуси. В Беларуси, да, на сад могут выделить там 5, 10, до 15 тысяч рублей можно получить на закладку сада на гектар. В Польше эта цифра там 50 тысяч злотых, то есть это 40 тысяч рублей. Но в Беларуси тебе дотацию дали, и все, дальше никаких дотаций нету на закладку сада. А в Польше дотации идут постоянно. То есть там, если в рубли переводить, 40 тысяч рублей тебе на гектар дали, и потом ежегодно, там базовая, по-моему, ставка около 500 злотых, это что-то около 400 рублей, на каждый гектар просто выделяется, что сад у тебя уже есть, уже тебе дают эти деньги. Потом удешевление удобрений, на топливо, дотации из Евросоюза. И выходит более 1000 евро ежегодных дополнительных дотаций на гектар. У нас этих дотаций нет. И частникам, тем более дотацию дать частнику в Беларуси, это уголовное преступление. Почему-то частнику госконтроль потом приедет и будет этого чиновника проверять, какой родственник этот тебе фермер или еще кто-то. Почему-то вытащенный колхоз не дал эту дотацию, дал фермеру, который развивается. И для того, и тоже надо учесть, что мы сегодня находимся на том уровне, как Польша была условно там 50 лет назад. Треть садов у нас только обновлены современными сортами. А 2/3 из 150 тысяч гектар, 2/3 это еще советские сады. Сад, который заложен там, еще когда Лукашенко был председателем колхоза, условно, да? То есть их надо обновить. Для того, чтобы обновить наше хозяйство вообще, выйти на объем Польши не на объем Польши, а на уровень производства Польши, это, не знаю, 7-10 миллиардов долларов надо выделить из бюджета и дать фермерам. Просто дать фермерам, чтобы они начали развиваться. И ежегодно их еще поддерживать. А колькі часу гэта можа патрабаваць? Гэты пераход да польскага ўзроўню? Прыкладна. З грашыма. Нет, не с грашима, у часу. Например, вот мы сегодня находимся в такой ситуации, как Германия находилась в 90-е годы. В ГДР были колхозы, в ФРГ были фермеры. И когда в 90-м году объединили две Германии, провели реформы, и через 6-7 лет уже восточные колхозы, там и сохранилось крупнотоварное производство, и вот это крупнотоварное производство уже сравнялось, а через 10 лет уже обогнало своих, условно, земляков с Запада. То есть, если Беларусь, условно, сегодня вот встанет на путь, как Польша, будет демократически и экономически развита, кстати, подчеркну, потому что Германия, когда объединилась, ресурсы одинаковые поступали и восточным, и западным землям. А в Беларуси тоже должны понимать, даже если сейчас все поменяется, у нас нет столько ресурсов, сколько в Польше. Польша как-то вложила миллиарды долларов в сельское хозяйство, именно в садоводство. Так и продолжают вкладывать. Это не то, что один раз вложили мы 10 миллиардов, вот, допустим, вместо станции или атомной построили, дали фермерам эти деньги, да? Чтобы они там не вложили в сады. Но надо их постоянно подпитывать, надо каждый год давать дотации, надо быть благодарным. Правительство должно быть благодарно фермеру и помогать ему. Помогать и постоянно давать финансирование, чтобы он не смотрел пойти на завод работать там, еще куда-нибудь, а было выгодно ему работать именно на земле и развивать. Яка цікавая тема. Так, і не робіть перапынкаў, гэта вельмі цяжка.
Так, зразумела. Миколай, зразумела. На жаль, няма часу ўжо. Можна было б працягваць размаўляць. Але ёсць галоўнае пытанне. Ваши любимыя яблыкі з дзяцінства, якія? Белый налив. Так, белый налив. Добра, а лепшы яблык, які Беларусь усё яшчэ вырошчвае, напрыклад? Ну, лепше, что значит лепше? Вот, допустим, доброе, самое приятное. Знаете, колхоза, который у меня был мой наставник, Бычков Владимир Владимирович, да, он меня спрашивал, ты хочешь это яблоко продать или сам съесть? Самое лучшее — это то, которое хорошо продается. Да? Если мы хотим сами съесть, мы выращиваем для себя, но это уже не бизнес. Если мы хотим заняться бизнесом, мы должны думать, какое яблоко лучше продавать. На сегодняшний день лучше всего Golden Delens продаются, это зеленые яблоки, и Gala. Это такое вот яблоко, которое почти в каждом магазине есть в Европе. И в Беларуси они тоже уже есть. Если сорта хорошо растут, они точно так же выращиваются у нас в Беларуси, как и в Польше. Только у нас почему-то на прилавке польское это яблоко, а не наше. Дякую вам за парады. Гэта добрыя парады для міністэрства, як называется, сельскай гаспадаркі. Сельскай гаспадаркі. Дзякуй вялікі. З намі быў эксперт у пытаннях сельскай гаспадаркі Мікалай Лысёнкаў. Мы абмяркоўвалі яблыкі і тое, як не хутка мы будзем іх прадаваць у Еўропу, але спадзяемся. Дзякуй вялікі. Мы ідзем да нашай настачкі. Ну, я пайду, а вы як? Дзяніска, як заўсёды. Есці яблыкі. Ну что там пишут? Ці пишут нам нейкія каментары? Пишут. Падабайкі ціснуць. Хочется адразу сказаць пра апытанку. Ведаеце, хто атрымаў перамогу? Белый налив. Белый налив. Белый налив. Белый. Няма пытання ўвогуле. Так, а цяпер да каментароў. Пісалі пра райскія яблычкі. Не тыя, што ў раю, а такія маленькія. Так, але так. не яблыкі, так я разумею? Джэм з іх добры атрымліваецца. Ну, калі цукру дадаць, усё добра атрымліваецца. Уся справа ў цукры. Пра каштэлі пісалі. Вельмі рэдкі цяпер гатунак. Так. Так, Мне каштэль. падаецца, на лецішчы у нас было ў дзяцінстве, на лецішчы каштэль. Адкуль я памятаю гэта назву? Што яшчэ? Пра Антонаўку шмат пішуць, вельмі шмат. Я ўсё ж таки не магу спамятаць. Які яблык вось такі больш як зерне? Вось калі адкусваеш, ён такі зерністы. Белый налив, не? Белый налив? Это груша. Груша Груша зерністая, груша. Ён не робіць так яшчэ. Дулька. А ён робіць так. Не эксперты вы. Я вось пайду до нашага гостя, і он мне ўсё распавядзе. Ну, так? Яшчэ так плавна ад яблык перайшлі, чаго яшчэ не хапае. Хлебу кірпічыка. Хлеб? Не хапае. Так ён же ёсць. Каму не хапае? Так ён же Ну, ёсць у пішуць, што Беларусі. не хапае хлеба Ёсць. кірпічыка. Просто вы не былі ў крамах, у вёсках. Там усё нармалёва. А толькі Ёсць там. кірпічык і Ёсць ёсць. кірпічык. Цеглачкі такія. Людзі ходзяць у краму, у якой уже парэзалі гэты хлеб, яны бяруць яго ўжо такім пакеце. Ён уже не кірпічык. Яны не ведаюць, што хлеб расце на дрэвах, па-першае. Ладно. А ведаеце, што яшчэ пісалі? Як гэта працуе? Пару дзён таму ішоў па горадзе ў Літве і падумаў знянацку. Вось бы цяпер назбіраць паўвядры белага наліву, сесці на ганку дачы і есці, а не гэтае ўсё. І тут вы з гэтай тэмай. Так. І галоўнае не мы. Белы наліў. Каб пах быў, гэта водар, гэта нават не пах, гэта водар. А яшчэ яблыкі раней гэта хатняе віно і жоўценькія бутлі на шафе. Зразумела. Ну не паліце так сваю ўжо сям'ю, сваю Мае культуру. роды рабілі хатняе віно з парэчкі. Я з чорнай смаро. Чаго толькі не рабілі. Чорная рабіна. Чорная рабіна. Ой, нешта і заўсёды Так, гэта тэма па-за эфірам. нейкае бырла. Вось такое. Яблыкаў, шарлотка. Так, пірашкі з джэмам. Пірашкі. Так, Што яшчэ шарлотка. яблыкі дзе? Салат щётка. Не? Салат хто? Салат. Што яшчэ пішуць? Дранікі? Дранікі з яблычкам? Таксама пра віно. Калісьці яго называлі гаражнае, а ў нас яго называлі хатняе. Пойдзе, і туды можна. Дзякуй вялікі. Наста, дзякуй вялікі, сябры. Адразу пасля раніцы з Белсатам глядзіце выпуск навінаў, не забывайце. Дзякуй, што былі з намі. І падабайкі, Музыка. падабайкі. Танцуй. Що так отдать, люлять
Фестываль «Тутака 2026». Гэта не толькі музыка, але і магчымасцю сустрэцца, паразмаўляць, пачуць сваю мову і адчуць сябе часткай адной супольнасці. Наш рэпартаж перанясе вас у самае сэрца падзеі.